Адступленне другое, іранічнае. Даруй, чытач, я захапіўся. Ідэяй, думкамі, людзьмі, і на метафоры забыўся, на сэнс пісання, чорт возьмі. Перапыніся на хвіліну сачыць за лёсам і жыццём, а я хоць парачку падкіну метафор, злоўленых жыўцом. А то ізноў мой строгі крытык у нос сярдзіта засапе і затрымчу я аж далы так, і стане мне не па сабе. Як быццам гэткі ўжо я зломак, што не магу на модны ўзор падзавастрыць танчэй аловак гулівай выдумкі лязом. Яшчэ ж і слоў арыгінальных хоць колькі мушу я ўтварыць. Цяпер жа вельмі непахвальна даступнай мовай гаварыць. Каб з тымі докамі зраўняцца і заслужыць іх пахвалу, хоць раз мне трэба пастарацца надзець штаны праз галаву. Ці ўверх нагамі на далонях прайсці прылюдна па дварэ, як мой адзін стары знаёмы, калі паўлітра абярэ. Бо ўжо той самы крытык мондры не раз выносіў мне прысуд, як эстэтычна творчай контры, і смачна клаў мой верш на зуб. Ну што ж, каб гладкім ці яшчэ, як ён не кляйміў маё пісьмо, растрыбушу страфу ўшчэнт я, адкіну прэч памер вязьмо. Такіх зігзагаў наскладаю, такі ўчыню над словам гвалт, так паэтычна наскандалю, каб густ здаровы напавал. Каб ты, чытач, аж разжалобіў сябе ад крыўды і віны, а ні радка не расшалопаў, які ж я цёмны і дурны. Жартую гэта я, канешне, ты мне іронію прабач. Тым больш, што мне зусім не смешна, не да забавы мне, чытач. Хай буду збэшчаны і скляты, а свой радок, якім не лгу, на рагазлівы і дзяркаты не прамяняю. Не магу. У нас дзяркатых больш чым досыць, а мне не выпаў рэдкі дар. Ні шапялявіць, ні гундосіць, ні заікацца. Бог не даў. Ды і нашто ён гэткі ў вершы і гукаў збег і сказаў стык, каб потырч носам паляцеўшы чытаць зламаў сабе язык? І да спакуснага верлібра не дарасці ніколі мне, якога часам без паўлітра і д'ябал сам не праглыне. Цяпер у модзе арытмія. На тузаніне, на рыўках, яе сумбурная стыхія сям там пануе і ў радках. Ну што ж, вялікі свет парнаскі, а мне на гэты раз, браткі, слугуе ямб, тутэйшы, наскі, рухомыя, гібкі, трапяткі. Яшчэ адной успышкай ямба, апошняй, можа, пасвячу, каб нібы казачная лямпа адкрыў мне скарб, які хачу. Дзівосны скарб, душу людскую, дзе выспявае праўда боль, у праўду радасць, пра якую мы прагнем ведаць як найбольш.